Не так часто один и той же человек застаецца и на сторонках гістарычных выданняў, и у подручниках по литературе. Довольно редко блескучий военный талент сполучаецца з выдатнай пісьменніцкай манерай, але ў ягоным выпадку было менавіта так. Ён быў сынам беларускага шляхціча з роду кмітаў, што аселі ў кіеўскім ваяводстве, і праславіўся бліскучымі перамогамі ў войнах з маскоўшчынай. Але найбольшую славу атрымаў сваімі дзеяннямі падчас цяжкай інфлянцкай вайны. На чале невялікай коннай роты Філон Кміта з поспехам супрацьстаіць ворагу, удзельнічаючы ў многіх важных манёўрах великалітоўскага войска. Дзякуючы вайсковаму таленту ён разбівае адзін з буйных варожых атрадаў, а неўзабаве захоплівае Чарнігаў. Невядома, чыёй перамогай скончылася б знакамітая бітва на рэчцы Уле ў 1564 годзе, калі б неўдалыя дзеянні атрада Філона Кміты. У выніку войскі царскіх ваяводаў Абаленскага і Шуйскага так і не змаглі злучыцца, што безумоўна дапамагло Мікалаю Радзівілу Рудаму разбіць апошняга на Іван-Полі. Філон здолеў настолько удало ударить по авангарду московского войска, что воеводы царские полечили, что сутыкнулись с основными силами войска Великого княства Литовска и у паницы отступили до Смоленска. Вось гэты маневр Філона Кміты Чернобыльска разом с удалыми деяниями Падулай наших войскаў, яны як бы прадвызначылі лёс вайсковай кампаніі 1564 года і стрымалі наступ непрыяцеля на нашыя землі. За вайсковы талент і мужнасць кароль і вялікі княжы Гемонт Аўгуст сваім прывілеем 1566 года аддае Філону Кміце ў вечнае карыстанне чарнабыльскае ўладанне ў кіеўскім ваяводстве. Так да прозвішча Кміта дадалося другое – Чарнабыльскі. У тым жа годзе Філон Кміта Чарнабыльскі становіцца іршанскім старастам. У ягоныя абавязкі, акрамя абароны сваіх межаў, уваходзіць і выведка аб планах Івана Жахлівага, а таксама вядзенне перамоваў з маскоўцамі. У 1579 годзе, калі новы кароль і вялікі князь Стэфан Баторый бярэ в аблогу Полацк, ужо вопытны і абазнаны ваяр зноў выконвае другасную, але надзвычай важную вайсковую задачу. Атрад Філона Кміты прикрывае з боку Смаленска галоўныя великалітоўскія сілы і зноў з поспехам. Філон Кміта Чарнабыльскі паспее яшчэ паслужыць айчыне, смаленскім старастам, а потым камендантам крэпасці Вялікія Лукі. Але праславіцца ў гісторыі не толькі сваімі вайсковымі поспехамі, але нечакана яшчэ як і пісьменнік. Філон Кміта Чарнабыльскі. Вельмі таленавіты чалавек. Умудрыўся ўвайсці ў гісторыю літаратуры, пішучы вайсковыя данясенні. Это трэба ўмець. Адзінае, што захавалася ад яго, это вайсковае данясенне. Асоба нетузінная ваяр, які праявіў сябе не ў пагранічнай, не ў гарнізоннай службе, а ў баях з маскоўцамі. Потым быў пагранічнікам, адказваў за ўчастак дзяржаўнай мяжы. Пагранічнік тады азначала адначасова разведчык і контрразведчык. Ён мусіў дакладваць у цэнтр пра ўсе перамяшчэнні на маскоўскай тэрыторыі, пра сітуацыю вайсковую. Для гэтага выкарыстоўваліся гандляры, апытваліся ўсе перабежчыкі, которые пераходзілі з маскоўскай мяжы. Несумненна, ён пасылаў сваіх людзей пад выглядам гандляроў на тэрыторыі маскоўскай дзяржавы. Тады не так лёгка было схаваць ваенныя прыгатаванні, таму што войскі збіраліся вельмі павольна, шмат часу займала падвозка правіянту, прыпасаў, артылерыі, хутка разыходзіліся чуткі. І вось задача было чуткі это збіраць і перадаваць у цэнтр. Ну, конечно, аналізуючы іх.
Абавязак інфармаваць Вільню аб становішчы на памежных землях вымагаў ад аршанскага старасты частых ліставанняў. Такіх лістоў да нашага часу захавалася 30. Адресаваныя яны былі панам радзе княства, трокскаму кашталяну Астафію Валовічу, віленскаму ваяводзе Мікалаю Радзівілу Рудаму, а некаторыя нават каралю і вялікаму князю Стэфану Баторыю. У гэтых лістах Філон Кміта асвятляе ваенна-палітычную сітуацыю на ўсходніх межах вялікага княства літоўскага і робіць гэта такой жывой народнаю моваю, багатую на прымаўкі і параўнанні, што даследчыкі адразу аднеслі ягоную перапіску да выдатных узораў тагачаснага эпісталярнага жанру. Кміта Чарнабыльскі меў бясспрэчны літаратурны талент. Ягоныя лісты часам нагадваюць мастацкія апавяданні, часам гэта сапраўды публіцыстычныя творы. Я хочу пацвердзіць гэта цытатай з ліста вядомага пад нумарам 13, напісанага да Астафія Валовіча, кашталяна Троцкага на той час. Мы тут, слугі вашай мосці, размаўляем больш около сваіх, ваших мосці паноў сенатараў нашых, і на некаторыя мовят, не дай Бог ляху быць, выражаць Літву, а Русь пагатову. Даўно рэзаць пачалі ліцвіна. І тот, дзе з прыражэння натуры на сябе сам неабачныя, простая каўца, дзе іх больш бярот волк, там они дальше за ним ідут. Я думаю, што у гэтых радках на тагачаснай беларускай мове гучаць развагі Кміты Чарнабыльскага пра тое, што цяпер мы б назвалі менталітэтам беларусаў. Мы, слуги вашей королевской мости, тут таксама не гультальнічаем. Адны з нас заняты работой по заделыванию дюр замков, другие — подборкой хворых и мертвых, якіх вельмі шмат оказывается поміж нами. Мы просили у пана Бога тепла для перадышки от холоду и для работ при замку и каля сторожевых будок. Добра было б, калі б мы з ласки вашей королевской мости могли мець нейкую колькасць работников, хоть бы со 100. Это вельмі здорово нам дапамагло б. Аб неприятелю вашей королевской мости, аб збіранні яго войска чуткі не спыняются. З ліста Філона Кміты Чарнабыльскага каралю і вялікаму князю Стэфану Баторыю. Яшчэ, што сведчыць пра літаратурны талент і пра нетузіннасць асобы Кміты, это тое, што ён умудраўся ў гэтае вайсковае данясенне ўкладаць такі зарад гумару. А гэта таксама непроста. У афіцыйны дакумент. Акрамя таго, ён пісаў гэта не сябру свайму блізкаму, ён пісаў гэта каралю. Таму для таго, каб жартаваць, укладаць гумар у гэтае афіцыйнае данясенне, трэба было не толькі талент, але і смеласць. Вось не бракавала гэтаму чалавеку. Дзякуючы такім нешматлікім захаваным дакументам, так ярка ўвайсці у гісторыю, і ён быў тады ўжо заслужаны. За яго заслугі кароль яму даў чарнобыльскі маёнтак пажыццёвае ўладанне, якраз у тым самым сёння знакаміта трагічным Чарнобылі. Дарэчы, Чарнобыль у яшчэ ранейшым сярэднявеччы быў пагранічнай крэпасцю полацкай зямлі. В некоторых листах Філон Кміта Чарнабыльскі не абыходзіць і ўнутраныя праблемы вялікага княства. Закранае пэўныя сацыяльныя супярэчнасці, скардзіцца на абыякавасць некаторых прадстаўнікоў шляхты да лёсу радзімы. Лісты Філона Кміты даносяць да нас чароўны водар сярэднявечнай гісторыі. І, здаецца, не каралю і вялікаму князю быў напісаны той ліст, а нам з вамі, самой гісторыі, вечнасці. При гэтым пакорна прашу не забываць мяне, найніжэйшага і беднага падданага вашай каралеўскай мосці. Верна падданы Філон Кміта Чарнабыльскі, ваявода Смаленскі, намеснік яго каралеўскай мосці ў Вялікіх Луках, стараста Аршанскі. Філон Кміта
гэта яшчэ адна забытая фігура, яшчэ адзін забыты герой Беларусі. Цалкам заслугоўвае, каб пра яго пісалі кніжкі, каб пра яго здымалі фільмы, серыялы, каб на ім выхоўвалі беларускіх дзетак. Чаму мы не пішам пра сваіх герояў? Трэба іх адраджаць, уводзіць у калектыўную памяць беларусаў.